І ўжо калі я вучылася на 5 курсе, Алесь стаў дырэктарам музея, я ўдзельнічала ў першай выбарчай кампаніі Алеся, была сябрам яго ініцыятыўнай групы, уваходзіла. На пачатку ж мы выязджалі ў Украіну. Першая краіна, якая нас прыняла збольшага, гэта была Украіна. Бо туды не патрэбны былі візы, там не было моўнага бар'ера. Увогуле ты там сябе адчуваў амаль што як у роднай Беларусі. Людзі думаюць, што калі не скажуць, што чалавек сеў у турму па палітычных прычынах, да яго неяк будуць там лягчэй ставіцца, ён неяк лягчэй пройдзе гэты тэрмін. Але ж мы ведаем, што Гэта не. так не працуе. 30 гадоў таму паўстала ініцыятыва, дзякуючы якой дзесяткі, калі не сотні тысяч чалавек даведаліся пра тое, што такое падтрымка і салідарнасць. Гэта быў адказ на масавыя рэпрэсіі ў весну 96-го года. Так паўстала арганізацыя «Вясна 96». І сёння з намі ў студыі Беларускай службы польскага радыё Алена Лапцёнак, чалавек, які быў у арганізацыі ад самага пачатку, які шмат гадоў займаецца праваабаронай. Прывітанне, Алена. Добры дзень. І я, Аксана Колб. Аленачка, 30 гадоў таму ты 28-гадовая дзяўчына, філолаг, працаўнік музею. Чаму раптам праваабарона? Ці не раптам? Што гэта было? От назвала мой узрост. Зараз все падлічаць, колькі мне гадоў. Жартую. З аднаго боку будзе і праўдай, і няпраўдай сказаць, што ў праваабарону мяне прывёў лёс, але у гэтым гэта сапраўды так, таму што я не марыла з дзяцінства займацца правамі чалавека. Напэўна, мы тады не ведалі, што гэта такое. Але лёс мяне звёў менавіта з асобай Алеся Беляцкага праз маю сяброўку студэнцкую. І тады Алесь быў яшчэ аспірантам інстытута літаратуры, а мы якраз студэнткамі філалагічнага факультэта. І ўжо калі я вучылася на 5 курсе, Алесь стаў дырэктарам музея, я ўдзельнічала ў першай выбарчай кампаніі Алеся, была сябрам яго ініцыятыўнай групы, уваходзіла. Пазней была назіральніцай на ўчастку, сачыла, як людзі галасавалі. То бок, праз яго асобу я далучылася да такой актыўнасці. І пазней, калі ўжо працавала у музеі Максіма Богдановича, дырэктарам якога быў Алесь, так і пайшло па жыцці, што вясна да нас прыйшла. Я так разумею, каб не Алесь Беляцкі, то, магчыма, нічога такога б не было. Так. А што ўвогуле для арганізацыі, для вясны Алесь Беляцкі? Бо мы ведаем, колькі ўсяго ён прайшоў, 2 тэрміны, пераслед. Што вясна без Беляцкага? Можа такое уявіць ці не? Сёння лёгка казаць, што такое для вясны, як і для ўсяго беларускага грамадства, для нашай краіны, гэта нобелеўскі лаўрэат у першую чаргу. Але гэта званне, якое ён атрымаў за сваю шматгадовую дзейнасць. І асоба Алеся, яна сапраўды ключавая ў вясне. Калі кажуць, што патрэбныя змены пакаленняў, змены кіраўніцтваў, што нельга 30 год займаць адну і тую ж пасаду. Ведаеце, калі чалавек знаходзіцца на сваім месцы, то, безумоўна, такое можа быць, бо гэта ж дэмакратычная арганізацыя. І асобу Алеся абіраюць на сходзе і не закрытым галасаваннем. Таму гэта ключавая, гэта цэнтравая фігура, якая аб'ядноўвае ўсіх. І, безумоўна, зараз, паколькі Алеся, Валенціна, Уладзя, Марфы, нашых калегаў доўгі час не было з намі, і яны прыходзяць, ім трэба адаптавацца, то, вядома, і самому Алесю, у нечым, напэўна, зараз трэба перазнаёміцца з новымі калегамі, якія цяпер працуюць.
Вось, і каб яны адчулі вось гэты ягоны нават не настрой, а вот эту базу, так, якую ён заклаў, які падмурак, на якім Каштоўнасці, так, напэўна, на так? якім і трымаецца весна, бо гэта чалавек у першую чаргу нацыянальна арыентаваны, вот, свядомы, які размаўляе на беларускай мове ўсё сваё жыццё і чаму ён прысвяціў сваё жыццё. Вось, таму ключавая фігура. Лена, 30 гадоў, цэлае жыццё. Было рознае, напэўна, да? Можаш узгадаць што-небудзь такое, ну не ведаю, ці самае страшнае за гэты час, ці наадварот самае добрае, самае, ну, натхняючае. Увогуле, да, вось у што можна ўціснуць гэтыя 30 гадоў для цябе найперш? Ну, цяжка ўвогуле 30 гадоў нешта ціснуць адно, так? І калі казаць пра кепскія ўспаміны, то, безумоўна, ну, іх не хочацца памятаць. Ну, насамрэч, так? Таму што чалавек жыве добрымі намерамі, і яго падпітваюць толькі пазітыўныя эмоцыі. Негатыўныя яны нас, ну, як бы развальваюць, так? Вось. Зразумела, што на пачатку дзейнасці, нягледзячы на тое, што ў 2006 годзе ці напрыканцы 2005 была уведзена крымінальная адказнасць за дзейнасць ад імя незарэгістраванай арганізацыі з крымінальным тэрмінам, ну, ўсё роўна неяк у гэта слаба верылася, што такое магчыма. Так, у 2006 годзе былі затрыманы назіральнікі ад партнёрства, яны правялі некалькі месяцаў у амерыканцы, і ўсё спынілася. І мы разумелі, што, ну, ёсць нейкія чырвоныя лініі, улада будуе гэтыя чырвоныя лініі, за якія, ну, калі ты не выходзіш, то нічога страшнага як бы не павінна здарыцца. Таму тая сітуацыя, калі да нас аднойчы прыйшлі з обшукам, а мы павыскоквалі ў акно, таму што ў нас на вакне былі краты, і ніхто не ведаў з сілавікоў, што яны адчыняюцца. Мы гэтым ніколі не карысталіся, але знайшлі ключык у патрэбны момант і выскачылі праз вакно, а яны стаялі з іншага боку. Вось. І ён згадваецца смешна. Ну, як такая гісторыя, пра якую ха-ха-хі-хі, як это все было весела. У 2020 годзе гэта ўжо не было так весела. Гэта не было весела, калі Алеся затрымалі тады, у 2011 годзе, першы раз. Але тады мы хадзілі на суд, нас не выкідвалі з краіны. І, у прынцыпе, арганізацыя працягвала дзейнасць унутры краіны. Вось. Таму, безумоўна, 20-й все гэта перакрэсліў. Ну, для нас 21-й, тому што падзеі датычнай вясны пачаліся ў 21 годзе. Вось. А пазітыўных момантаў, мне падаецца, у нас все ж таки было больш, таму што ты радуешся за людзей, ну, якім удалося дапамагчы. Вось. І калі да цябе прыходзілі людзі па дапамогу, бывалі выпадкі, калі з чалавекам проста трэба было паразмаўляць. Яму нават дастаткова было выслухаць. Тады не былі, ну, так папулярныя, як цяпер, псіхатэрапеўты ці зварот да іх, тады гэта неяк было не модна, скажам так. Цяпер нас паўсюль вучаць, што трэба ахоўваць свае межы, там яшчэ штосьці. Ну, як зберагчы сябе ў экстрэмальных абставінах. Тады гэтага не было. І людзі, якія ішлі, яны хацелі, каб іх выслухалі, адпаведна дапамаглі скласці заяву кудысьці, дапамаглі абскардзіць нейкае рашэнне. Вось, з рознымі сітуацыямі прыходзілі. І натхняла тое, што ты дапамагаеш, што ты робіш добрую справу. І нават калі мы раздавалі нашы спецвыпускі на вуліцах горада, я заўсёды глядзела ў вочы чалавеку. Калі ён глядзіць паўз мяне, я не працягвала руку, напрыклад, там з газетай, калі яму гэта не трэба. Мы давалі гэта тым, хто гэта хоча, і ведаць праўду, і каму гэта цікава. То есть такую інфармацыйную працу праводзілі нашы розныя кампаніі, напрыклад, супраць смяротнага пакарання, альбо за мірныя сходы, калі людзям не дазвалялі сабрацца ў цэнтры гораду з якім-небудзь пікетам. Вот. Калі газеты закрывалі, мы таксама былі побач.
І вось я б хацела паказаць каляндар, які мы выпусцілі да 30годдзя. Это такі каляндар нататнік ад вясны да вясны. Вось. І ён пачынаецца з красавіка месяца і заканчваецца красавіком наступнага месяца. То есть это не каляндарны год, а наш каляндарны год, як куды можна пісаць планы на наступны месяц, што ты хочаш зрабіць. І тут падабраны 12 здымкаў, і гэтыя здымкі менавіта з такіх вялікіх акцыяў. Гэта сімвал таго, што вясна была запатрабавана ў грамадстве. То бок мы ішлі за тымі падзеямі, якія адбываліся ў краіне. Не людзі за намі і мы ішлі, а мы хутчэй ішлі і дапамагалі тым, каму гэта трэба. І таму тут дастаткова такія ключавыя фотаздымкі. Яны з інтэрнэту больш вядомыя. Безумоўна, немагчыма было умясціць усё, што хацелася. Таму чыста вот такі прэзентацыйны нататнік, каляндар. Для мяне вясна гэта таксама тая арганізацыя, да якой ты можаш заўсёды звярнуцца, калі табе цяжка. А куды звяртаецеся вы, праваабаронцы? Вось куды ты можаш звярнуцца, калі табе цяжка? Я проста не ўяўляю, як можна вытрымаць вось у гэтай плыні жахаў, якія кожны дзень, да, пра якія вы даведваецеся, у плыні той, проста я не магу слова падабраць той інфармацыі, якая ідзе штодзённа, дзе знаходзіце сілы вы, да каго вы ідзеце па дапамогу. Бо гэта вельмі важна, каб людзі, якія займаюцца праваабаронай, маглі хаця б трошачкі дапамагчы сабе таксама. У першую чаргу нашы калегі гэта нашы сябры. І беларускай мове так, ёсць як бы, не кажуць там член, а сябра арганізацыі. Члонак можа быць, вось. Таму, безумоўна, калі патрэбна нейкая там парада ці дапамога, ёсць сябры. І яны могуць быць і не толькі праваабаронцамі, сябры з розных сфер, але зноў-такі, жыццё складваецца так, што ў цябе все знаёмыя, вот таксама там ці журналісты, з кімсьці ты сябруеш, ці там якія іншыя актывісты. Вось. Мяне, напрыклад, заўсёды натхняюць нейкія творы мастацтва. Я адпачываю псіхалагічна, калі я пагляджу які-небудзь добры фільм. Пачытаю кніжку таксама, але я візуал, мне трэба бачыць, таму музыка якая-небудзь, так, якая вот настройвае цябе на нейкі пазітыўны лад. Што робяць астатнія людзі? На жаль, я не магу сказаць, але сёння менавіта, я маю на ўвазе цяпер, існуе цэлая псіхалагічная службы, і ў нас у праваабарончым цэнтры ёсць такая дапамога. Калі ты ўжо канкрэтна не спраўляешся са сваімі эмоцыямі, калі, як кажуць, душа баліць, альбо часам чалавеку, хто выходзіць з турмы, яму патрэбна і лекі, не толькі проста паразмаўляць. Таму сёння гэта трошкі прасцей, чым раней. А раней, відаць, хутчэй гэта сяброўскія размовы. Скажы, калі ласка, а як змянілася праца за гэтыя гады? Вось ваша праваабарончая праца там у 90-е, на пачатку нулевых і пасля, асабліва цяпер, калі, па-першае, большая частка праваабаронцаў вымушана была выехаць з краіны, частка села ў турму, калі людзі баяцца сказаць, калі людзі нават баяцца статуса палізняволенага. Як змянілася ваша праца і што вы робіце для таго, каб ўсё ж такі давесці людзям, што гэта вельмі важна? Праца змянілася, як змяніўся цяперашні свет, я бы сказала. Так? Варта паглядзець, якія падзеі адбываюцца вакол нас. Я ўжо не кажу пра бліжэйшыя суседзяў, так, Украіна. Гэта таксама тое, што баліць. І на пачатку ж мы выязджалі в Украіну. Першая краіна, якая нас прыняла збольшага, гэта была Украіна. Бо туды не патрэбны былі візы, там не было моўнага бар'ера. Увогуле ты там сябе адчуваў амаль што як у роднай Беларусі. Вось. Цяпер всё нашмат складаней.
і з колькасці інфармацыі, колькасці палітзняволеных, колькасці кантактаў. Таму, безумоўна, весна вельмі пашырылася, і калі гаварыць пра што змянілася, так, то на пачатку гэта была невялікая група людзей, там практычна сидзелі ў адным кабінеце людзі, так, то бок у адным памяшканні знаходзіліся. Вось, пасля гэта ўсё ўзбуйнялася, былі нейкія партнёрскія разам кампаніі, таму што праваабаронцы за свабодныя выбары гэта была сумесная з беларускім хельсінскім камітэтам кампаніі. Ну, яшчэ нейкія, то есть кааперацыя такая. Вось. І сёння працаваць вельмі складана, бо все незалежныя СМІ гэта экстрэмісцкія, арганізацыі экстрэмісцкія. І безумоўна, для людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, нават звяртацца для іх небяспечна, таму што яны фактычна становяцца як бы удзельнікам экстрэмісцкага фармавання, і таму меры бяспекі сёння найперш. То бок, працуючы з людзьмі, мы ў першую чаргу думаем пра людзей і пра іх бяспеку, асабліва тыя, хто знаходзяцца за мяжой. Але замоўчваць пытанні, асабліва зняволенні, нельга. Бо людзі думаюць, што калі не скажуць, што чалавек сеў у турму па палітычных прычынах, да яго неяк будуць там лягчэй ставіцца, ён неяк лягчэй пройдзе гэты тэрмін. Але ж мы ведаем, што не. Гэта так не працуе дакладна. Што так не працуе, таму стараемся даводзіць. Але калі людзі там супраць кантактаў ці яшчэ што-то, безумоўна, тут жа ж, як кажуць, насильно ты нічога рабіць не будзеш, так? То бок на ўсё павінна быць добрая воля. Вось, вельмі складана. З іншага боку, так атрымалася, што асабліва ўжо в Беларусі мала хто застаецца з людзей. Яны да гэтага часу працягваюць выязджаць, таму што, нягледзячы на вызваленне і на вялікія партыі людзей, якія вывезены, затрыманні, суды працягваюцца. Обшукі працягваюцца. Дарэчы, вось сувязі з вызваленнямі не атрымалася так, што больш людзі сталі паведамляць, што цяпер як бы больш жадаючых, каб іх уключылі ў спісы палітвязняў? Ведаеце, да мяне, напрыклад, звярталіся людзі з трошкі іншым пытаннем. А як фармуюцца спісы на вызваленне? То бок, у спісе палітвязняў мы-то ёсць, так? Але чаму адных там вывозяць, вызваляюць, а другіх не? Тут ж праваабаронцы не могуць уплываць на рашэнне, самі ведаеце каго. То бок, так, існуюць гуманітарныя спісы людзей, у якіх здароўе, рызыка са здароўем, там, альбо шматдзетныя бацькі, там яшчэ што-небудзь. Але зноў-такі мы не можам на гэта ніяк уплываць. Гэтыя спісы перадаюцца і ў амбасадам, каб яны праводзілі такую адвакацыйную працу. Атрымліваецца так, як атрымліваецца. Вось, на жаль, не магу сказаць, што сталі больш паведамляць, менавіта думаючы, што гэтыя спісы дапамогуць вызваліць. Для мяне самой незразумела, што як тыя людзі, которые не прызнаныя палітвязнямі, бо мы пра іх не ведаем. Іх няма ў спісах. І калі, напрыклад, будуць вызваляць толькі тых, хто у спісах, так, то як з астатнімі? Гэта пытанне адкрытае. Безумоўна, мы паўсюль пішам людзям, нагадваем, што паведамляйце, каб, не заўсёды, ведаеце, сваякі нават могуць падтрымліваць такога чалавека, я маю на ўвазе ягоныя погляды. Самога, можа быць, яны і падтрымліваюць, там перадачы возяць, але супраць лічаць, што мне цяжка цяпер разважаць, таму што я ўжо сама даўно не была ў Беларусі. Ты ўжо трошкі губляеш это адчуванне, адчуванне, як это всё там, чым людзі жывуць. Безумоўна, ёсць тыя, з кім ты кантактуеш, але гэта кантакты такія пра дом, пра сям'ю, пра нейкія побытавыя, там, што пасадзілі, ці высадзілі памідоры. Пра палітыку не. Яначка, а чым ты зараз займаешся у вясне?
што ты робіш, да? Безумоўна, там фіксуюць зняволеных, все астатняе. Я думаю, што моладзь, да, а вось такія зубры праваабароны, чым яны зараз займаюцца? Ну, я б себе так зубром не Зубры. называла. Вось так, сталым удзельнікам, сталым на слова супрацоўнік не падабаецца, таму што гэта ніколі не была для мяне менавіта праца, так? Пакліканне, І, правда? ну, гэта так, гэта дзейнасць, гэта тое, што вот, ну, напрыклад, за мяжой відаць хутчэй як валанцёрства, то есть калі ты сумяшчаеш нейкую працу з там хтосьці жывёлам дапамагае, хтосьці там вот там у нас пры касцёле, напрыклад, бездомных там людзі кормяць, арганізуюць для іх вот это зупа, так? Вось, таму зараз я так паступова прыйшла да таго, што мая асноўная спецыяльнасць філалагічная тут прадалася, і я больш займаюся выдавецкай дзейнасцю. У нас у 2017 годзе была запачаткавана серыя, такая выдавецкая серыя беларуская турэмная літаратура. Вось, і ну, я была такім асноўным рэдактарам, менавіта адказным за вот все, каб кніжка выйшла, так? Але на дадзеным этапе, калі казаць вот пра менавіта такую дзейнасць, ведаеце, мы заўсёды гэта былі гуманітарныя выданні. Мы не плацілі ніякіх ганарараў аўтарам за гэта. Так, мы знаходзілі сродкі проста, каб выдаць кнігу. І гэта кніга была бескаштоўная. Мы яе не прадавалі. То есть яна раздавалася падчас сустрэчаў, прэзентацый. Ну, адзінае, што аўтары маглі нейкую колькасць сваіх выданняў, ну, самі прадаць і атрымаць за гэта нейкі сімвалічны, калі так можна сказаць, ганарар. Цяпер людзі выходзяць, іх выкідваюць за мяжу, і гэтага ўжо недастаткова. Людзям патрэбныя ганарары і грошы, таму што яны тут мусяць адаптавацца і першы час на нешта жыць. І нават розныя праграмы праваабарончыя, якія дапамагаюць на нейкі час, но ўсё роўна ён вельмі кароткі. Далей трэба штосьці рабіць. А напісанне турэмнай літаратуры у нейкай ступені. Я не кажу, што гэта адзіная яе роля, безумоўна не. Першае гэта дакументаванне, другое гэта перажыванне. Калі ты выплёсківаеш на паперу, то пэўная такая псіхатэрапія. І гэта чалавеку важна. Вось, таму, напрыклад, калі зараз павыходзілі тыя ўжо, которые пісалі, Павел Севярынец, Міцер Дашкевіч, вось, ну, яны хочуць ужо мець свае выданні, так, а не каб гэта была іх уласная кніжка, так, а не, ну, каб можна было штосьці так, атрымаць выдавецкая за гэта, серыя. Ну вот літаральна недаўня апошняе, што выйшла, я вот пакажу, гэта будзе ў першую чаргу цікава польскім чытачам, якія цікавяцца тэмай Беларусі, тым, што тут адбываецца, таму што шмат беларусаў сёння знаходзіцца ў Польшы ў розных гарадах. Не ведаю там, хто з эканамічных прычын выехаў, хто з палітычных, але, ну, міграцыя вельмі такая вялікая. Вось. І паколькі у Алеся забралі у турме падчас вызвалення так, усе ягоныя нататкі, каб пазнаёміць польскага чытача, прадставіць Алеся менавіта як праваабаронцу, ну, я вот, можна сказаць, прыняла такое рашэнне. І мы выдалі кніжку Алесь Беляцкі, нататкі обронцы прав чалавека па-польску. Гэта пераклад кнігі Алеся Беляцкага «Іртутнае срэбра жыцця», нататкі праваабаронцы, якая была выдадзена падчас першай адсіткі. Гэта вынік яго першага тэрміну. Так, і гэта кніга таксама турэмная. Ён яе пісаў у турме, дасылаў, тады гэта можна было камунікаваць. Ён прысылаў рукапісы, я расчытвала, набірала іх на камп'ютары, раздрукоўвала, у друкаваным выглядзе дасылала Алесю, ён рэдагаваў, правіў, і вот такім чынам была падрыхтавана. Зараз фантастычным проста уяўляецца такая камунікацыя. Так. А тады мы пісалі, так Алесь за час першай сваёй адсіткі так выдаў 3 кнігі.
адну са мной, другую з іншым чалавекам. То бок ён вельмі актыўна там працаваў і лісты даходзілі. Вось, таму заклікаю тых, хто чытае, альбо можа прадставіць тым, хто чытае на польскай мове вось такую кніжку Алеся. Алена, скажи, вось на бліжэйшы час, якія, на твой погляд, ёсць галоўныя задачы, галоўныя напрамкі вясны? Напрамкі ў нас застаюцца ўсё тыя ж, якія былі, таму што вясна, як праваабарончая арганізацыя, у першую чаргу заўсёды бараніла грамадска-палітычныя правы, так? То бок свабода слова, свабода меркавання, свабода мірных сходаў, права на жыццё, зноў-такі. Вось. І гэта тыя прыярытэты, ад якіх вясна як бы не адыходзіць. Так, сёння вялікую частку працы займае дакументаванне. Дакументаванне фактычна злачынстваў рэжыма, дакументаванне тых сведчанняў пра тое, праз што прайшлі людзі за гэты час. Вось, і пра ўмовы ўтрымання неважна. Чалавек знаходзіўся некалькі гадоў у калоніі ці быў затрыманы толькі на суткі. Але як з ім абыходзіліся там, таму што мы разумеем, што абмежаванне альбо пазбаўленне волі яно не павінна пазбаўляць чалавека менавіта ягонай годнасці. Яму павінны даваць туалетную паперу, там, гарачую ваду мыцца не раз на тыдзень, і гэтак далей. Вось. Псіхалагічная дапамога таксама праз праваабаронцаў можа быць атрыманая. Па-ранейшаму дапамога у чымсьці абскардзіць, вы разумееце, што сёння, калі это амаль што не працуе. Вось. Але для людзей сёння вельмі важна тое, што зноў-такі ёсць той, да каго можна звярнуцца. Бо гэта самае важнае. Ты не застаешся сам-насам са сваімі цяжкасцямі і праблемамі. Вось. Там табе хаця б нешта параюць. Таму для нас у першую чаргу гэта заставацца на сувязі з тымі, хто знаходзіцца там, неяк дапамагаць. Уплываць пакуль што на сітуацыю мы можам слаба, але ж мы ўсе верым, што калісьці гэта абавязкова зменіцца. Бо калі нічога не рабіць, то дакладна нічога не зменіцца. Вось. Это правда. Алена, для тебе что такое весна? Одним словом, калі атрымаецца, калі не, хаця б некалькі. Я калісьці, 20-годдзя, напэўна, ці 15-годдзя, не памятаю, прыдумала такі, гэта не лозунг, як это слово выскочило з галавы. Дэвіз? Не дэвіз, забыла, як называецца, не важна. Вясна не толькі пара году. Так вот, калі мы гаворым вясна, у першую чаргу, так, яна ўжо не асацыюецца толькі з парой года. Вясна ўжо аўтарытэтная арганізацыя, і проста слова вясна многія ведаюць, так, што гэта праваабаронцы. Ось. Але разам з тым вясна ўсё роўна гэта абуджэнне, гэта сонейка, гэта добры настрой, гэта радасць і гэта вера. Для мяне весна была і, напэўна, застаецца, хаця зараз, чаму я так кажу, застаецца, таму што мы проста раскіданыя, і вот калі ты кожны дзень адчуваеш свайго калегу, партнёра, у вас больш шчыльныя кантакты, калі гэта па тэлефоне, па зумах, там яшчэ, адлегласці ўсё ж такі псуюць вот это вот эмацыйны контакт, я маю на увазе, не такі контакт, вось. Таму, безумоўна, застаецца, складана з, вось, напэўна, этымі эмацыйнымі контактамі. Той часткай мяне, відаць, у якой я самавыражаюсь. І нам не дапамагае праяўляць свае нейкія лепшыя якасці.
І ну, я магу сказаць, што ну, у мяне зараз ёсць вопыт працы в іншым калектыве. Вось, не актывізм, абсалютна звычайны. І людзі ўсё роўна здагадваюцца, што я актывістка па маіх паводзінах. Алена, скажы, ну весна ж прыйдзе, Абавязкова прыйдзе. а для таго, каб гэта здарылася як мага хутчэй, я звяртаюся да нашых гледачоў, слухачоў. Калі ласка, фіксуйце ўсе правапарушэнні, паведамляйце вясне, бо гэта вельмі важна і не толькі сёння, а гэта вельмі важна для будучыні і для таго, каб усе тыя, хто датычны да рэпрэсій, панеслі сваё пакаранне. Всего добрага, дзякуй, Алена. Дзякуй вам. До сустрэчы. До сустрэчы.